Вот это Украіна чарговы раз ударыла па лагістычных цэнтрах маркетплейсу Wildberries, гэтым разам у Невинномысску і Краснодары. Хочется отметить, что война с момента, как начали бить по торговым объектам и судам с обоих сторон, переходит в стадию, когда она точно коснется каждого, непосредственно. Пора уже там задумываться, как распедаливать этот вопрос. Адразу ж пасля гэтай атакі прэзідэнт Расіі Владзімір Пуцін заявіў пра ўстойлівы стан эканомікі, хаця расійскія прадпрымальнікі з ім не пагадзіліся б, як зрэшты і беларускія, больш за 20 тысяч якіх супрацоўнічаюць з Wildberries. Частка гэта, конечно, ідзе ў Расіі, частка гэтых прадпрымальнікаў беларускіх невялікая, але яна ж ўсё ж ёсць страціць свае тавары, якія ляжалі на гэтых складах і ляжалі ў Падмасков'і, зараз ляжалі ў Краснадары. Мы не можам разважаць наконт таго, якая гэта будзе лічба, колькі гэта будзе ў грашах, але таксама як страцілі расійскія прадпрымальнікі, так страціць і беларускі. Ім ніхто нічога не будзе кампенсаваць. Пра страты яшчэ раней паведамлялі ў тым ліку і буйныя беларускія гульцы. Гэтак у кампаніі Модум распавялі, што на складах у Электрасталі і Катоўску было каля 30% касметычнай прадукцыі брэнду. Цяпер яны недасяжныя для замоваў. А вось тыя дробныя прадпрымальнікі, якія захоўвалі тавар на складах маркетплейсу ў Беларусі, абышліся малою крывёю. Можа, цяпер беларускія склады дапамогуць хоць часткова развязаць сітуацыю? Гэтыя склады выконваюць выключна функцыю лагістыкі для менавіта самой Беларусі, таму што уявіць себе ўключэнне гэтых складоў у ланцужкі паставак у Расіі немагчыма. Гэта былі бы вельмі вялікія лагістычныя страты весці нешта з Расіі ці з Кітаю адразу на беларускі склад, а потым зноў весці яе да Расіі. Ці скарыстаюцца гэтую сітуацыяй айчынныя крамы, якія аказваюць паслугі пакупнікам офлайн, таксама пытанне спрэчнае. Я не думаю, что это вот все сейчас побегут тут же в магазин. Это удобная форма была покупки. Да? Если ты привык вечером там полистать что-то там на скидках и кинуть себе пару вещей в корзину Wildberries, не факт, что ты прям поедешь в ТЦ и будешь выбирать. Опять, кто-то, может быть, попытается этим воспользоваться. Ну а как он повезет свой товар? Это такие же логістычныя цэнтры. Зрэшты, як лічаць апытаныя намі эксперты, гэтыя атакі моцна не закрануць і беларускі бізнес. У айчынным прадстаўніцтве Wildberries выданню Office Life заявілі, што масавых заяваў на скасаванне дамоваў да іх не паступала. 71 мільярд продажы ў доларах мінулым годзе был у Wildberries. Зараз яна страціла тавараў там на 2, будзе 2 з чымсьці мільярда. Гэта азначае, што гэта страта, ну, можа, тыдзень, можа, полтора тыдня працы для Wildberries, так? І таму, калі мы палічым на беларускія рэалі, то будзе выпадзенне асобных пазіцый, асобных тавараў, но не болей за тое. 7 ліпеня Wildberries распаўсюдзіў новыя палажэнні для расійскіх гандляроў, згодна з якімі страты ад нападаў беспілотнікаў могуць быць трактаваныя як форс-мажорныя абставіны, а значыць, кампанія іх кампенсаваць не будзе. Пры гэтым пра беларускіх прадпрымальнікаў гаворка тады не вялася.